сердца Христова, милость горяча, да Тебе мольбы наши несем. Хоть мы и вельми грешны, однак же честь найглибішу Тебе даем. Не выпускай же Ты з ласки нас, да и будь ратунком у кожний час. Серця Христова, надія наша, будь милосердним до грешних нас. Не выпускай же Ты з ласки нас, да и будь ратунком у кожний час. Серця Христова, надія наша, будь милосердним до грешних нас. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пана з вами. І з Духом Твоїм. Задуми серця ягонага трываюць з пакалення ў пакаленне, каб уратаваць ад смерці іх душы і жывіць іх у час голаду. Гэтымі словамі антыфоны на ўваход распачынаем святую імшу, перажываючы урачыстасць найсвяцейшага сэрца Езуса. Падчас гэтай святой імшы малюся за памерлага Валерія. Снежко, просячы добрага Бога аб міласэрнасці, аб вечнае жыццё ў валадарстве нябесным для памерлага. Каб годна ўдзельнічаць у найсвяцейшай ахвяры, перапросім Бога за нашы недасканаласці і грахі. Спавядаюся Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помолиться за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амен. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишенях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Ойче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже,
які береш на себе грехи свету. Змилуйся над нами, які береш на себе грехи свету. Прими моление наше, які сядешь праворучайца. Змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. Молимся. Усемогутный Боже, мы ушановуем сердце Твоего умилованного Сына и прославляем великие дары Ягоной любови. Просим Тебе, учини, каб мы с этой крыницы Божией добрыни отрымали Твою щедрую ласку. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, які с Тобою живе и владарец у едности Духа Святого, Бог, праз усе веки вечные. Амен. Читание книги Другозакония. Моисей сказал народу: «Ты народ, присвячений Пану, Твоему Богу. Тебе вибрав Пан, Твой Бог, каб сярод усіх народів, які існують на поверхні землі, Ти був Його уласним народом. Пан вибрав вас і знайшов уподобання у вас не тому, що колькостю ти перевисив все народи, бо сярод усіх вас найменш, але тому, що Пан полюбив вас, і каб заховати присягу, дадену вашим продкам, вивів вас моцною рукою і викупив вас з дому неволі, з рук фараона, короля Єгипту. Тому ведай, що Пан, Бог твой, єсть Богом, Богом верним, який заховує заповіт і любов до тисячного покоління односно тих, хто любить Його і заховує заповіді Ягоні, але який отплачує знищенням кожному з тих, хто ненавидить Його. Його не марудить, сам отплачує тому, хто ненавидить Його. Тому заховуй заповіді, постанови і закон, які я тобі сьогодні загадую виконувати. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Милосердність Пана навіки для тих, хто Його боїться. Милосердність Пана навіки для тих, хто Його боїться. Благослови душа моя Пана, и усё нутро мое имя Его святое. Благослови душа моя Пана, и не забывай про все Его добродействы. Милосердность Пана навеки для тых, хто Його боится. Ён отпускае все беззаконні Твое и вылечивая все Твои хворобы. Ён життё Твое ратуе от загубы, литостью и милосердностью Тебе коронуе. Милосердность Твоя веки для тых, хто Його боится. Пан здійсняє справедливость и правосуддя для усіх пригнечаних. Ён показав шляхи своє Моисею, сынам Израиля деи своє. Милосердность Пана навеки для тих, хто Його боїться.
Міласерний ёсць пан і ласкавы, доўгацярплівы і шмат міласцівы, не чыніць з намі паводле грахоў нашых і не адплачвае паводле правінаў нашых. Міласернасць пана навекі для тых, хто яго баіцца. Читання першого послання святого апостола Яна. Умілованыя, будем любіць адзін аднаго, бо любоў ад Бога, і кожны, хто любіць, народжаны ад Бога і ведае Бога. Хто не любіць, той не ведае Бога, таму што Бог ёсць любоў. Любоў Бога да нас адкрылася ў тым, што Бог паслаў у свет свайго Сына, адзінароднага, каб мы жылі праз Яго. У тым праявілася любоў, што не мы полюбілі Бога, а Ён сам полюбіў нас і паслаў Сына свайго, як уміласціўленне за грахі нашыя. Калі Бог так полюбіў нас, дык і мы павінны любіць адно аднаго. Бога ніхто ніколі не бачыў. Калі мы любім адно аднаго, то Бог жыве ў нас, і любоў ягоная ў нас дасканалая. Патым пазнаём, што мы жывем у ім, а Ён у нас, што Ён даў нам ад свайго духа. І мы бачылі і сведчым, што Айцец паслаў Сына, збаўцу свету. Хто вызнае, што Езус Сын Божы, у тым жыве Бог, а Ён у Богу. І мы пазналі і паверылі, і любоў, якую мае да нас Бог. Бог ёсць любоў, і хто жыве ў любові, той жыве ў Богу, і Бог у ім. Гэта Слова Божае. Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Возьмите ярмо маё на сябе і навучыцеся ад мяне, кажа Пан, бо я тихий и покорный сердцем. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання святого Євангелія паводле Матвея. Хвала Тебе, Пане. У той час, адказваючы, Езус сказаў: «Праслаўляю Цябе, Ойча, Пан неба і зямлі, што Ты схаваў гэта ад мудрых і разумных і адкрыў гэта дзецям. Так, Ойча, бо такая была Твая добрая воля. Усё перададзена мне Айцом маім, і ніхто не ведае Сына апроч Айца, і ніхто не ведае Айца апроч Сына і таго, каму Сын захоча адкрыць. Прыйдзіце да мяне усе спрацаваныя і абцяжараныя, і я супакою вас. Вазьміце ярмо маё на сябе і навучыцеся ад мяне, бо я ціхі і пакорны сэрцам, і знойдзеце спакой для душаў вашых, бо ярмо маё любае і цяжар мой лёгкі». Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Присядьте на хвилинку. Браты і сёстры, сёння перажываем урачыстасць на свяцейшае сэрца Езуса. І Касцёл нас запрашае на спатканне з любоўю Бога. Папа Пій IX у 1856 годзе устанавіў гэтую урачыстасць для ўсяго Касцёла, але пашана сэрцу збаўцы мае шматвяковую традыцыю. І ў цэнтры сённяшняй літургіі знаходзіцца сэрца Езуса Хрыста, сімвал яго бязмежнай, міласэрнай любові да кожнага чалавека. Сёння першае чытанне, якое мы пачулі з кнігі Другазаконня, нагадвае нам дзіўную праўду, што Божая любоў для нас незаслужаная.
Гаворыцца ясна, пан выбраў вас і знайшоў падабанне ў вас не таму, што колькасцю вы перавысілі ўсе народы, бо вы найменшая сярод усіх народаў, але таму, што пан палюбіў вас. Браты і сёстры, сэрца Езуса сёння б'ецца для кожнага з нас. Не таму, што мы вялікія, святыя, ці вартыя гэтага, таму што проста Бог любіць нас. Ён сама любоў. І калі чалавечае сэрца можа здрадзіць, можа забыцца, судзіць, то Божае сэрца, яно заўсёды вернае. Як запэўнівае аўтар, калі наша зямное каханне часта залежыць ад заслугі ўзаемнасці, то Божая любоў, яна безумоўная. Яго сэрца б'ецца для нас нават тады, калі мы ад яго адварочваемся. Это сэрца пастыра, які пакідае 99 авечак, каб знайсці адну і дае нам спакой. Кажа, возьміце ярмо маё на сябе і навучыцеся ад мяне, бо я ціхі і пакорны сэрцам, і знойдзеце супакой душам вашым. Калі рымскі воін прабіў бок Езуса дзідай, адтуль выцякла кроў і вада. Менавіта сэрца Езуса – гэта адкрытая кніга. Як заўважыў святы Аўгусцін, прабітае сэрца – гэта таемнае месца Божых планаў, якое мы можам спасцігнуць, дзякуючы Пісанню. Сэрца Езуса – гэта крыніца сямі сакраментаў, асабліва сакраменту хросту і Еўхарыстыі, без якіх немагчыма збаўленне. Адкрытае сэрца Езуса запрашае нас да крыніцы ласкі. Сённяшняе другое чытанне нагадвае нам, што наша вера павінна быць канкрэтнай. Хрысціянін павінен не толькі верыць у любоў, а жыць любоўю, практыкаваць яе ў сваім жыцці. Сэрца Езуса – гэта Евангелие ў дзеянні. Таму нашым адказам павінна быць імкненне да святасці і навяртанне нашага сэрца. Таксама важна выпраўленне крыўд, нанесеных сэрцу Езуса, няўдзячнасць, абыякавасць, блюзнерства. Сёння кожны з нас можа паўтараць за псальмістам. Сёння паўтаралі «Міласэрнасць Пана навекі для тых, хто яго баіцца. Благаславі, душа моя, Пана, і не забывай пра ўсе яго дабрадзействы. Ён адпускае ўсе беззаконні твае і вылечвае ўсе твае хваробы». Браты і сёстры, сэрца Езуса – гэта сэрца, гатовае заўсёды прабачаць. Сэрца, напоўненае супакоем. Святы Ян Павел II нагадваў, што чалавек вучыцца ад сэрца Хрыста сапраўднага сэнсу жыцця. Сёння Езус паўтарае: «Прыйдзіце да мяне ўсе, спрацаваныя, абцяжарныя, і я супакою вас». Пакладзем нашы клопаты каля яго сэрца, а яно дасць нам сапраўдны спакой, якога свет не можа даць. Няхай сённяшняя ўрачыстасць дае нам натхненне на штодзённую рашучасць, рашучасць любіць бліжняга і набліжацца да сэрца самога Бога. Амен. Вызнаем нашу веру, веру адзінага Бога, Айца ўсемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага, адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага памылення зышоў з неба. Духа Святого, З'явы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце. Быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу,
які з Айца і Сина паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прароку веру ў адзіны святы каталіцкі і апостальскі касцёл. Вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю воскрешення памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Праз Езуса ціхага і пакорнага сэрцам скіруем нашы просьбы да нябеснага Айца. Молімся за святы касцёл, народжаны з прабітага боку Хрыста, каб ён абвяшчаў свету любоў Божага сэрца. Цябе просім. Молімся за душпастыраў, каб словам і прыкладам яны пашыралі культ найсвяцейшага сэрца Езуса. Цябе просім. Молімся за тых, хто заблукаў у сучасным свеце, каб яны знайшлі дарогу да Божага сэрца. Цябе просім. Молімся за памерлых, асабліва падчас гэтай святой імшы, за памерлага Валерыя Снежко, каб Бог быў для яго узнагародай у хвале нябеснай. Цябе просім. Молімся за нас саміх, каб сэрца Езуса было для нас прытулкам у час зямных выпрабаванняў. Цябе просім. Божа, мы праслаўляем Цябе, дзякуючы за адкрытае сэрца Твайго Сына, і просім, навучы ўсіх людзей быць ціхімі і пакорнымі сэрцам праз Хрыста, Пана нашага. З места святого наши молитвы взносим до Бога с любовью щирой, душою вдячной перед Христовой ахвярой збавчай. Души с надеей до Тебе узносим, прими молитвы, мы Тебе просим, дозволь заусюды Тебе служить, а потым вечно в небе хвалить. Молитеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец усемагутны. Нехай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму касцёлу святому. Ласкавы Ойча, глянь на сэрца Твайго мілаванага Сына, поўнай невымоўнай любові. Няхай наш дар стане мілай Табе ахвярай і перапрашэннем за нашыя правіны праз Хрыста Пана нашага. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим Угору серце, узносим их до Пана. подякуєм Пану Богу нашому. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны, вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ён узвышаны на крыжы ў сваёй бясконцай любові, ахвяраваў за нас сябе самога. З яго прабітага боку праліліся кроў і вада, адтуль узялі пачатак сакраменты касцёла, каб усе людзі, прыцягнутыя да адкрытага сэрца збаўцы, з радасцю чэрпалі з крыніцаў збаўлення. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный Той, кто при
Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иезу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Вспоминаючи смерти з мертвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апостоламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча, усемагутны ў еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Амен. Молімся да Айца Небеснага, як нас навучыў Езус Христос. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства Владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Хрыста, Ты сказаў апостолам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амен. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. И с Духом Твоим. Перадайце бліжняму знак супакою.
Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на сябе грахі свету, благословленыя пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўленая душа моя. Пане добрый, як хлеб, будь прославлены паўсюдным касцёлам, бо так безмежна ты полюбіў нас, безмежна ты полюбіў нас. Ты хлеб помножил на пустыне, Божа, каб мы в шляху до неба силы мели. Ты манной стал вандровником голодным, для тых, что вечно быть с тобой хотели. Пане добрый, як хлеб, будь прославлены паўсюдным касцёлам, бо так безмежна ты полюбіў нас, безмежна ты полюбіў нас. Жниво настало, радуются люди, соспела нива, пахнет свежим хлебом. Хай алтаром земля вся наша буде, а хлеб комуняй тим, хто прагне неба. Пане добрый, як хлеб, будь прославлены паўсюдным касцёлам, бо так безмежна ты полюбіў нас, безмежна ты полюбіў нас. Ты нас своими назовешь сябрами, калі мы зробім, што ты загадаў нам. Што ж без цябе учыніць мы можам, Пане, бо ты для нас жыццё і спадзяванне. Пане добрый, як хлеб, будь прославлены паўсюдным касцёлам, бо так безмежна ты полюбіў нас, безмежна ты полюбіў нас. Jezu cichy i pokorny sercem, moje serce proszę, upokój.
надели правдивой покорой, научи жить у правде пред тобой. Надели правдивой покорой, научи жить у правде пред тобой. Молімся. Ласкавы Ойче, няхай гэты сакрамент Тваёй любові прывядзе нас да Твайго Сына, каб мы, напоўненыя святою любоўю, маглі бачыць Яго ў нашых бліжніх, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Амен. Усім дзякуй за супольную малітву. З верай прыміце Божае благаслаўленне. Пана з вамі. И с Духом Твоим. Няхай благословить вас Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в супокои Христа. Дякуем Пану Богу. О найсвятейша Гостия, веди нас до небесных брам, тревожать муцы нас ворожия, успоможи нас, дай силу нам. Один и в Тройце Бог святый, Тебе хвала во все веки. Коли закончится наш шлях земный, у владарства свое прими. Амен. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Христе, почуй нас, Христе, выслухай нас, Христе, выслухай нас. Ойче з неба Божа, Сыне Откупитель свету Божа, змилуйся над нами. Духу Святый Божа, Святая Троица, единый Божа, змилуйся над нами. Серця Єсуса, Сина Отця спредвічного, змилуйся над нами. Серця Єсуса, во лоні Девы Мати Духом Святым створенное, змилуйся над нами. Серця Єсуса, со Словом Божьим істотно з'єднаное, змилуйся над нами. Серця Єсуса, безмежной величи, змилуйся над нами. Серця Єсуса, святыня Бога, змилуйся над нами. Серця Єсуса, селіба найвищейшого, змилуйся над нами. Серця Єсуса, домі Божий, брама неба, змилуйся над нами. Серця Єсуса, полымнеючее вогнище милости, змилуйся над нами. Серця Єсуса, справедливости и любови скарбница, змилуйся над нами.
серця Єсуса, добрині любові повної, змилуйся над нами. Серця Єсуса, усіх цнотов глибиня бездонная, змилуйся над нами. Серця Єсуса, усілякої хвали найдостойнішає, змилуйся над нами. Серця Єсуса, володар з'єднання усіх серців, змилуйся над нами. Серця Єсуса, у яким усі скарби мудрості і умілості, змилуйся над нами. Серця Єсуса, у яким уся повнота божства, змилуйся над нами. Серця Єсуса, уподобання Отця Небесного, змилуйся над нами. Серця Єсуса, з повноти якого ми всі отримали, змилуйся над нами. Серця Єсуса, прага вічних вишиняв, змилуйся над нами. Серця Єсуса, терпливої великої милосердності, змилуйся над нами. Серця Єсуса, щодре для всіх, хто на тебе звертається, змилуйся над нами. Серця Єсуса, криниця життя і святості, змилуйся над нами. Серця Єсуса, умилостивлення за грехи наші, змилуйся над нами. Серця Єсуса, наповнене снявами, змилуйся над нами. Серця Єсуса, злочинствами нашими змучене, змилуйся над нами. Серця Єсуса, послухмяне аж до смерти, змилуйся над нами. Серця Єсуса, дідой пробитое, змилуйся над нами. Серця Єсуса, криниця усілякого сутішення, змилуйся над нами. Серця Єсуса, життя і воскрешення наше, змилуйся над нами. Серця Єсуса, супокой поєднання наше, змилуйся над нами. Серця Єсуса, живая хвяра за грехи наші, змилуйся над нами. Серця Єсуса, збавлення тих, хто на тебе сподяється, змилуйся над нами. Серця Єсуса, надія тих, хто у тебе помирає, змилуйся над нами. Серця Єсуса, радость усіх святих, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, даруй нам, Пане,
які береш на себе грахи свету. Выслухай нас, Пане, баранку Божий, які береш на себе грахи свету, змилуйся над нами. Єсу тихий, покорний серцем, Учини серце наше до Твоего подобными. молимся, усемогутный вечный Боже, глянь на сердце наимилейшего Сына Своего, на хвалу и веру, якую Он складает Тебе за нас грешных. Змилуйся над теми, кто просит Твоей милосердности, и даруй им у имя Сына Своего Иисуса Христа, який с Тобою живи и владарить на веки вечные. Амен. О Єзу, наймилейший откупитель роду людського, глянь на тих, хто покорно схиляється до подножа Твоего алтара. Мы Твоя уласность и Тебе належать хочем. Сьогодні кожен з нас щиро віддається найсвятейшому серцю Твоєму, щоб ще більше з'єднатися з Тобою. Многие зовсім не ведают Тебе, многие отвернулись от Тебе, погарджаючи заповедями Твоими. Змилуйся над одними и другими, о Єзу найласкавіший, і притули усіх до святого серця Своего. Владаром будь нам, о Єзу, не тільки вірникам, які ніколи не відступилися от Тебе, але й синам марнотравним, які Тебе покинули. Да поможи, каб як найхутчэй вярнуліся яны ў бацькоўскі дом і не згінулі ад нястачы і голаду. Будь владаром для тых, хто памылкова ці праз нязгоду адлучыўся ад Цябе. Прывядзі іх да прыстанку праўды і адзінства веры, каб хутка настала адна аўчарня і адзін пастыр. А дары касцёл Твой бяспечнай свабодаю, дай усім народам супакой і згоду. Учыні, каб на ўсёй зямлі ад краю да краю адзін узносіўся голас. Хвала Божаму сэрцу, праз якое прыйшло для нас збаўленне. Яму хвала і пашана навекі. Амен. Гэты велічны сакрамент ушануйма шчыра ўсе, траціць моц старое права, бо ўжо новы запавет, што нам розум не тлумачыць, святло веры прынясе. Богу вечнаму у Тройцы праслаўленне і хвала, і Айцу і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад іх паходзіць, даўцу вечнага святла. Амен. Молимся. Боже, Ты в наисвятейшем сакраменте покинул нам успомин своей муки. Просим Тебе, да поможи нам так ушановывать святые таємниці Твоего тела и крови, как мы завсёды отчували у себе плен Твоего откупления, який живешь и владаришь на веки вечные. Амен. Хай буде честь і хвала і прославлення, Єсусу честь і подяка, вічна, хай буде вічна, Єсусу честь і хвала, хай буде честь і хвала і прославлення, Єсусу честь і подяка, вічна, хай буде вічна, Єсусу честь і хвала,
хай буде честь і хвала і прославлення. Єсусу честь і подяка вічна, хай буде вічна. Єсусу честь і хвала. Ангел Панський звістував Панні Марії і зачала Духа Святого. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з тобою, благословленная ты між женщинами, и благословленный плод улоння Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. Вось я, слуга Панская, нехай мне станется поводле Твоего слова. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з тобою, благословленная ты між женщинами, и благословленный плод улоння Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. А Слово сталося телом и поселилося меж нами. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з тобою, благословленная ты між женщинами, и благословленный плод улоння Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. Вечный отпочинок дай ему, Пане, а світло вечное нехай ему светить. Вечный отпочинок дай ему, Пане, а світло вечное нехай ему светить. Вечный отпочинок дай им, Пане, а світло вечное нехай им светить. Амен.